кожен з нас у дзяцінстве і любіў і ўмеў маляваць. Бо яго не было такого комплексу, што вот я намалюю і атрымаецца непадобна там, альбо ён просто браў ад душы і маляваў свет, як ён бачыць. І на самой справе все эти дарослыя мастакі, которые вучацца там все жыццё, яны все ж таки да гэтага імкнуцца, каб просто плюнуць на всю свою навуку, на всю свою адукацыю мастацкую і просто маляваць вось, як ім падабаецца, як яны бачаць свет. А зрабілася, як ты рабіў у дзяцінстве, паспрабуй неяк пашукаць сябе ў гэтым малюнку, не Шышкіна, а менавіта сваёй яснасці у тым, што ты малюеш. Працуйце найперш для душы і для радасці. Все, теперь таким оловком можно забить любого человека. Калі ты працуеш апантана, то ты не адчуваеш голаду. Ты не адчуваеш патрэбу ў тым, каб паесці, напрыклад. Ты забываешься на сон і на голад. Калі ты захоплены працай. Просто я хочу сказаць, што калі чалавек сапраўды ён трапляюць у такую каляіну, калі папёрла і праца пайшла, то тады ён можа отключить телефон. Телефон зазвонил. Там ён можа сказаць сябрам, што я сёння не пойду на танцы, в ресторацию, потому что мне зараз попёрло, мне хочется. И там ему скажут: ой, Сергей, твоя гарбата уже остыла давно. Ай, какая гарбата, тут у меня такое. Вельмі хотелося зрабіць такі зрэз з наших менчукоў, моладзі нашай, якіх много на вуліцы, класныя людзі, і у нас яны зомбі ў кліпе. Я маляваў канкрэтных людзей для гэтага кліпа, і важна было, каб і характар адпавядаў, і каб внешнасць была падобная. Вельмі люблю і усіх іх, і вельмі так радасна, калі ты ідзеш летом по Менску и бачишь, что там абсолютно разные люди, такие разные одеяния такое, разные кеды, узгадываешь одразу, так думаешь, а як мы там у 16 годов, як у нас было все больше так сурово, там были рокеры, были гопники, там ты металлист, там си панк, не панк, там альбом металлист, А цяпер неяк все перемешалася, усе такие прыгожие, модные, у всех разные такие прически, и уже не важно, кто ты, там, и ты слухаешь, не ведаю, R&B, ты слухаешь heavy metal rock, мы можем апранацца як завгодна, але мы можем пробивать свои уши колькі 10-20 разов, называть себя неформалами, але павінна заставацца нейкая ідэнтычнасць чалавека і нейкая радасць, нават не глядзячы на моду. Мой жывапіс — гэта такі мой свет просто, гэта мой персанальны свет, і я не лічу патрэбным ці просто лянуюся неяк туды каго-нибудь запрашаць яшчэ, расказваць, што вось я мастак, я магу паглядзець, якія ў мяне карціны, я не ведаю, мне маё мастацтва выклікае такую іронію і усмешку. Я купляю якасныя акрылы і працую якасным акрылам на невялікіх фарматах. Беларускімі фарбамі лепш не працаваць. Што я сказаў? Я прапаную кожнаму намаляваць чалавеку асабіста нейкі дзень са свайго жыцця. Чаму, скажем, не зафіксаваць нейкія моманты свайго жыцця на паперы? Мы ўжо звыкліся карыстацца фотоапаратамі, то бок мы едзем у Егіпет, здымаем на мабільнік піраміды, а ўсё гэта таксама можна перадаваць з дапамогай алоўка, не ведаю, і паперы. Да прыкладу, сёння ты схадзіў са сваім сябрам на рыбу. Калі ты не сутыкаўся з мастацтвам, то я просто заклікаю асабліва не запарвацца наконт гэтага, наконт перспектывы, наконт анатамічных падрабязнасцяў рыбы і твайго сябра, а просто намаляваць, як гэта робяць дзеці.
Заспакойцеся, бярыце аловак і проста малюйце то, што з вами адбывалася. Калі гэта рыба, то гэта рыба. Калі гэта, не ведаю, паход у краму ўсёй сям'ёй, то чаму б не намаляваць гэта? Галоўнае, не трэба баяцца быць, ну, трошкі дзіцём. Такія карцінкі, яны могуць стаць часткай вашых успамінаў пра нейкія падзеі, якія адбыліся, якія былі прыемнымі альбо не дужа прыемнымі. Вы намалюеце, што з вами адбылося, і яшчэ раз пракруціце ў галаве падзею, здарэння, пераасэнсуеце, узгадаеце і узабагаціце сваё жыццё радасцю. І ўсё атрымаецца.